Да крымінальных навінаў. Арыгінальнае злачынства раскрылі амаль на месцы здарэння ў Лёзненскім раёне. Чацвярых мужчынаў затрымалі, калі яны разбіралі закінутую школу. Іранічна, што школа знаходзіцца ў вёсцы Вялікае Сяло і даўно зачынілася, бо сяло насамрэч даўно маленькае і вучняў у ім не засталося. Затое застаўся сам будынак. І трое жыхароў Віцебску супольна з жыхаром суседняй вёскі вырашылі скарыстацца школай не для атрымання ведаў, а для здабычы металу. Яны прыехалі на машыне і пачалі скручваць са школы ўсё металічнае, да чаго маглі дацягнуцца. Калі мясцовыя жыхары заўважылі нездаровую актыўнасць, яны зразумелі, што гэта не вучні і не настаўнікі. Выкліканая міліцыя пацвердзіла здагадку мясцовых жыхароў і квартэт затрымалі. Праўда, нельга сказаць, што міліцыя выратавала будынак школы. Ён усё адно прызначаны пад знос з-за аварыйнасці. Пакуль дарослыя абкрадаюць школу, падлеткі абкрадаюць дарослых. У Круглянскім раёне на пачатку месяца адбыўся суд над непаўнагадовым хлопцам, які на прыстойныя сумы падмануў траіх чалавек. Хлопец размяшчаў на куфары абвесткі аб продажы неіснуючых тэлефонаў, браў перадплату і знікаў з грашыма. Знікаў ад пакупнікоў, а грошы пускаў у справу, якая, па яго меркаванням, павінна была прынесці дадатковыя грошы. Спускаў іх у онлайн-казіно. Затрыманне маладога махляра і гульца было справай часу. Такія злачынствы пакідаюць па сабе вялікі інфармацыйны след. У выніку хлопца асудзілі на 4 месяцы хатняй хіміі. Змякчыла прысуд тое, што бацькі падсуднага кампенсавалі пацярпелым іхныя страты. У Воршы таксама не абышлося без маладзёвых крадзяжоў. 17-гадовы навучэнец каледжу быў затрыманы за крадзеж ровара. Уладальнік двухколавага транспарту пакінуў яго каля пад'езду, нічым не прышпіліўшы. Гэтымі скарыстаўся маладзён. Праўда, па камерах відэаназірання злодзея хутка знайшлі і ровар вярнулі сапраўднаму ўладальніку.